Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакте, на канале YouTube. На канале Deutsche Welle на YouTube выйшаў расказ былога бойца беларускага так званага эскадрона смерти Юрия Гараўскага. У фільме той прызнаецца ў саўдзеле ў выкраданні і ў забойстве ў 1999 годзе апазіцыйных дзеячоў генерала Юрия Захаренкі і Віктора Ганчара, а таксама бізнесмена Анатоля Красоўскага. Фільм нарабіў шмат шуму, найперш таго, што там пералічваюцца імёны людзей, якія нібыта бралі удзел у тым злачынстве. Ці можна верыць прызнанню Юрия Гараўскага, чаму з'яўленне гэтага фільма звязваюць з перамовамі Лукашэнкі і Пуціна? Ці можа гэты фільм быць палітычнай правакацыяй і каго? Пра гэта мы ўсё паговорым з сённяшнім маім госцем, а гэта былы вайсковец, стваральнік Белага легіёна, актывіст кампаніі «Свежы ветер» Сергей Бульба. Добрый день, Сергей. Прывітанне. Сергей, я пачну з такого пытання, якое інфармацыя, якая мяне асабіста вельмі здзівіла, калі я ўчора пачытаў пэўныя тэлеграм-каналы. Як мы ведаем, вось былы камандзір спецназа спадар Паўлюченка быў пэўным чынам, яго падазраюць у тым, што ён меў дачыненне да забойства Захаренкі, Ганчара, Красоўскага. І вось высвятляецца, што нібыта вы такія з дзяцінства сябры, раслі ў адным двары. Ці сапраўды гэта так? Ой, Зміцер, это такое пытанне. Я мушу таки правду сказаць. Я не рос зіму ў адным двары. Мы амаль пагодкі. У нас розніца ў год. Вучыліся мы паралельна. Правда, параллельно, настолько параллельно, я на 9 километре района, это у Мінску, у Мінполіце. А познаёміліся мы у Пеці Марцева. Разумееце, як бы так, у тыя часы рэдакцыю газеты ахоўвалі, у тым ліку былыя байцы Алмаза, былыя байцы, якія калісьці служылі ў той же брыгадзе этого спецназа. И, разумеется, вот на этой глебе мы неяк это самое. Петя аднойчы патэлефанаваў, кажа, прыязджай, тут пазнаёмлю тебе з цікавым чалавекам. Вот так вот адбылося наше знаёмство. Это ў якім годзе было? А калі БДГ існавала, прычым это ўжо нават не першы офіс, а калі яны перабраліся вот у бок туды клуба Ілліча, вот там вот мы пазнаёміліся. Ну, это было яшчэ да 99-го года. Напэўна, я тут не бяруся канкрэтна сказаць. Ну і як склаліся ваши, ці склаліся ў ваши нейкія, я не скажу сяброўскія, а ввогуле хоць нейкае там знаёмства працягнулася, ці на гэтым яно і скончылася? Що ж таки два вайсковых чалавека? Два вайсковых чалавека, мы як бы так нармальна разумеліся, тым больш то самае. Давайте рэальна глядзець, сярод апазіцыйных структур мы таксама праходзілі пад катэгорыі, так бы мовіць, спецназа нейкага. Ну і натуральна, як бы так мы пабуцкаліся адны другіх, і то бок, крапавікі нас паважалі, мы як бы так нармальна ставіліся да іх, разумееце, это як бы такі, у маім разуменні, нармальны пласт узаемадзеяння ў дзяржаве. З 90-х гадоў, калі памятаеце, вот эта эпоха нестабільнасці, эпоха, скажем так, бандитизма і ўсяго астатняга, яна была характэрная для нас тым, што мы займаліся аховай. У тым ліку мы, як бы так, калі да нас звярталіся прадпрымальнікі, што наязджаюць нейкія маднюкі, то нам прыходзілася проста, як бы так, прыймаць актыўныя меры. Таму што багата хто не звяртаўся ў міліцыю, не ведаю чаму. 90-е это не ведаеш адкуль што чыгаць. І разумееце, я заўсёды, калі нам прыходзілася сутыкацца з бандзюкамі, у нас заўсёды размова была простая. Кажу, хлопцы, з намі лепш не звязвацца. Вы кааператыў локальный, скажем так. А мы паўсюдныя, разумееце, мы нацыяналісты, мы ёсць і сярод вас, і сярод вот тых, хто ў пагонах, і сярод звычайных, і сярод спартоўцаў. Так што, кажу, лепш сыдзіце з дарогі і не замінайце. Так вот, прыкладна на этой глебе, як бы вот мы абсалютна нармальна, у тым ліку потым хлопцы, якія здавалі на крапавы берет, яны да нас ішлі таксама, то бок у нас не было вот такога вот антаганізму з імі ніякага, разумееце?
Я нагадаю, як бы для сённяшняй моладзі это можа гучаць неяк дзікавата, але ж на той момант сапраўды міліцыя это была частка народу. Яны былі такімі ж, як мы. Яны не былі асобнай кастай. А наконт таго, што наколькі там людзі былі адданыя, неадданыя, не мне меркаваць. Я вам правяду такі жарт, то самае. У першай версіі, агучанай, па-мойму, Тітуалкаевым, называліся ў асноўным 3 прозвішчы. Это 2 брата Будзька, Вова і Юра, і Слава Балынін. Па-мойму, толькі яны праходзілі. Так вот, я вам раскажу такую смешную рэч. Это... Я таксама не памятаю, які гэта год. Это была рыхтавалася ў Валоўшчыне здача на крапавы берет. Ну і от прыязджае Дмітрий Валерьевич Павліченко со сваім атачэннем, правяраць, як там эта самая падрыхтоўка ідзе, ўсё. Ну і выходзіць адзін з гэтых славных байцоў, не буду называць. А яны на той момант, яны, хлопцы такія простыя былі, яны нават з расійскай мовай кепскавата было. Яны на такой здоровай, хорошай трасянцы гаварылі. І от выходзіць адзін з гэтых хлопцаў і на Павліченку. Валерыч, говорит, такі сон сніўся. Ты так ругаўся? Ну, Дима на ходу, маўляў, спяшаючыся, кажа, типа, ну, гаварыце, не дуры галаву, блядь, ну. Ну, кажа, ладно. Вот, карацей, сон вот такі, вот, прыязджае, мы, кажа, Лукашенко арыштоўваць, а яго ўжо ОМОН скручаным выводзіць. И ты так, кажа, ругаўся на нас, что мы опять не успели. Вот там прыклад прэзідэнцкай бригады. Разумеете? Так что тут сэнс якраз, что для таких людей, вот для іх ідэалогія, яна часам не вельмі істотная. Для іх менавіта вот істотная сама каманда і група, у якой яны ўдзельнічаюць. Менавіта ў такі мужчынскія якасці, разумееце? То есть камандзір гэта вот галоўны чалавек, а не нейкія там міфічныя кіраўнікі дзяржавы. Не. Яны іх і не ведалі, у лепшым выпадку, можа, бачылі, а можа, і не бачылі, але ж для іх сапраўды вот это вот зграя, это вот сваё, як бы, калі ён мужика паважае, то ён за яго пойдзе, разумееш? Там свае протаколы ў галаве. Сергей, узгадалі тое, што от 90-е гады разгул гэтага бандытызму, ці сапраўды на той час існавалі гэтыя вот так званыя эскадроны смерці? Ці гэта такая метафора, ці сапраўды рэальна былі вот такія людзі, якія шлі і забівалі там ці бандітаў, ці не бандітаў, каго загадаюць? Добра, я тады зраблю невялікі экскурс у гісторыю. Восень 96-го года, недзе ўжо пад зіму, я выходжу з дому, са свайго ў зялёным лузе я тады жыў, выходжу з дому, гляжу некалькі груп і таптуны, і некалькі экіпажаў на машынах. Я разумею, што надта іх багата, каб проста пахадзіць за мной. Я разумею, што будуць браць. Я пачынаю петляць па горадзе, я скарыстоўваю, скажем так, тэрыторыю бальнічкі, дзе высокі плот, адзін уваход і штукі 3 выхады. Карацей, мне ўдаецца сысці. Я беру нашага аднога сябра, еду ў горад не Герой Слуцк. У горадзе Слуцку мы это самае, некалькі сутак сядзім ціха. Потым еще таки это сумна робіцца. Ну, вылазім у горад. Урэшце, нарэшце, яны нас прыймаюць. Ну, там прыймаюць, это было абсалютна жорстка. Работалі слуцкія тэрытарыялы КГБ. І кіраваў усім начальнік аддзела КДБ з Мінску. Так што, даруйце, па мне, не эскадроны работалі. Потым разграмілі мы ўвесь кабак, дзе мы былі. Нас было 2, іх 8. Апошняе, що пам'ятаю, это пляшка з гарэлкай по галаве, і як бы у мяне, вот, як у тэрмінатара, того лямпочка тись, і выключилась. Завезли ў лес, перапрашаю за цитату, ну чё, типа, сука бенефовская, блядь, иди бери лопату, блядь, иди могилу себе копай, блядь. Это не эскадроны смерти, это КДБ, интеллигенты, да. Не ведаю, чаму я выжыў шчыра. Я перажыў тады клінічную смерць ад колькасці страчанай крыві. Я праляжаў потым у бальніцы ў Слуцку 2 тыдні. Не самыя лепшыя часы. Калі як бы так ляжыш і
І перыядычна, калі прыходзіш у свядомасць, думаеш, прыйдуць, даб'юць, не даб'юць, халера яго ведае. Ну. То бок такі не самы прыемны перыяд у маім жыцці мне падарыла родная кантора. Ну, это вы, дарэчы, як-небудзь у Сцяпана Сухарэнкі спытаецеся. Я думаю, ён вам больш дэтальна раскажа, на якой падставе, згодна якога закону, чаму. От мне цікава будзе пачуць яго адказ. Што сведчыць зноўку такі пра іхнюю работу? Дзяўчаты, вот абслуга этой кафешкі, яны выклікалі і міліцыю выклікалі, і выклікалі хуткую дапамогу. У абодвух ведомствах, калі памятаеце, там эти журналы, яны прашытыя. Так вот, это просто сторонки с этими выкликами, конкретно до нас, были просто вырванные с корнем. И что им, видать, дуже не сподобалося, то, что чалавекі 3 пайшло неўзабаве. Ну, пакінула гэты свет з тых выканаўцаў. Потым мне прыйшлося асабіста палкоўніка суправаджаць туды, які кіраваў гэтым усім. І, відаць, хлопцам это вельмі не спадабалася. Яны знайшлі, відаць, тады больш такіх, ну, КДБ ж у нас інтэлігентныя, яны ж разумныя, да, вот, а ёсць вот людзі папрасцей, хай вот яны пакутаюць за это, да. Я тады не выключаю, да, што тады сапраўды перадалі як бы вот этой паўнамоцтвы у дзяржаве, скажем так, наводзіць вот этой беззаконны парадак менавіта внутраным войскам. Я чуў, паколькі як бы это самае. Паўтаруся, як бы структура была, мы мелі сваіх людзей. І ва ўсіх структурах абсалютна па ўсёй дзяржаве мы лічылі это абсалютна нармальным. Я чуў і ад бандзюкоў, я чуў і ад тых самых, і ад крапавікоў про тое, што да, што каманда на чале з Паўлічэнкам, яна работала, да, па бандзюках. Прыводзілі прыклад, напрыклад, быў такі беспредельщик Валчок, які не слухаўся ні Абшчак, нікога, не падпарадковаўся. Кажуць, што яго як бы да, што вот яго прыбірала вот эта каманда. Ну. Але ж вот наконт палітыкі я не ўпэўнены. І от слухаючы вот этого хлопца, які нам расказвае, што Паўлічэнка асабіста 2 стрэламі ў сэрца, нейкім адмысловым пісталетам, які не зусім той, пра які Алкаеў расказвае. Ну, я не ведаю, я не маю адказу шчыра. Не буду меркаваць так, это не так. Маё асабістае разуменне, як бы так і больш ці не менш веданне гэтых персанажаў дае магчымасць паставіць пад сумненне, што это так. Тое, што фільм як бы так своечасова як бы выйшаў, да, можна параўнаць, да, што это хросны бацька, але ж хросны бацька чарговая серыя, просто ўжо не НТВшнага разліву, а заходняга, таму што, ну, Расіі зноўку, як і ў 10-м годзе, трэба пасварыць менавіта Беларусь з Захадам. Сергей, давайте мы вот гэты міжнародны аспект крыху пазней, все ж таки про наши унутраныя справы. Вот вы сказали про несупадзенні, там по пісталеце, да прыкладу, той, пра які піша Алкаеў, і той, пра які зараз гаворыць вот гэты чалавек, што прызнаецца нібыта ў датычнасці да забойства. Але размова ідзе пра нібыта, па іх словах, адзін і той жа расстрэльны пісталет, які Алкаеў, які ўзначальваў тады валадарку, ты расстрэльны пісталет, некаму даваў, і вот гэты пісталет. Ці вот як вы вырашылі, той гэта пісталет ці не той? Я не ведаю, я б чытаўся ў тым ліку каментарыяў, дзе людзі менавіта на это акцэнтуюць увагу. Я не ведаю, які той, я той не бачыў, каб казаць пра нейкі іншы. Але ж менавіта вот багата хто акцэнтуе ўвагу, што вот тут вот чамусьці яны бачаць несупадзенне. Ну, але бачыце, той же самы Алкаеў у адным са сваіх каментароў зараз апошніх сказаў пра тое, што вот варта давяраць гэтым сведчанням. Зміцер, у мяне тут самае першае пытанне. Я не веру, скажем так, ад пачатку ва ўсе вот гэтыя вот байкі, таму што вот паставьте себе на месца, вот вы кіраўнік спецслужбы. Вам поставлена такая задача. Я не беру моральный аспект, а лишь вот вы беретесь ее выконывать. У вашем распоряджении солдаты терминовой службы, офицеры, скажем, контрактники, плюс куча людей, якіх, як бы так, тое ж КДБ мае сярод завербаваных
якія сядзяць па турмах, якія выканаюць любое заданне для цябе, і ты іх потым прыбярэш, каб ніхто больш не ведаў. І тут раптам людзей, якія вот зараз вот тэрміновую службу адслужылі, іх адпраўляюць прыбіраць, як бы так, даруйце, фактычна людзей, блізкіх да кіраўніцтва краіны. Што это? Вы бы так зрабілі? Я б ніколі так не зрабіў. Больш таго, я скажу, што на пэўным этапе адзін вот з тых, вот, каго абвінавачваў Алкаеў, адзін з Будькоў, ён, напрыклад, атрымаў тэрмін умоўны, так званую хімію. Ён на Ждановіча гандляваў пасля гэта курамі гандляваў, яйкамі гандляваў падчас этой хіміі так званай. Ці можа баец, які ўдзельнічаў у ліквідацыі Захаранкі, атрымаць хімію? У маім разуменні ў яго два варыянты. Это ці індульгенцыя да канца жыцця, ці пад асфальт адразу. Правильно? Так што для мяне тут асабіста вельмі багата нестыковак і вельмі багата, я бы не стаў вот так вот радавацца. Па-другое, вярнуся як бы так вот да ідэі. Глядзіце, агучу тое, што таксама лепш людзі хай ведаюць. Я не разлічваю, што пры сённяшняй уладзе нехта возьмецца сур'ёзна расследаваць. Віктор Іосіфович Ганчар, да. Скажем так, на пэўным этапе, вот калі это ж рэферэндум, я так памятаю, быў у 96-м годзе, да, калі там імпічмент спрабавалі зрабіць прэзідэнту, ўсё. І тут быў такі канстытуцыйны крызіс, скажем так. На гэтым этапе што адбылося? Раптам прыязджае Прымакоў з Масквы з кучкай сваіх спецоў, як бы так і пачынае тут разруліваць сітуацыю. Па выніках гэтай сітуацыі чамусьці па загаду Прымакова беларускае КДБ везе, напрыклад, мяне ў лес закапваць. Каму эти людзі падпарадкоўваліся? Якого хера, даруйце, бля? Як далей адбываўся з Віктарам Іосіфовичам? Мы абсалютна ўзгоднена, нармальна. Праўда, напрыклад, некаторыя здзіўляюцца, напрыклад, і жонка таго ж Красоўскага, яны здзіўляюцца, так, сапраўды у Ганчара была ахова. Вельмі адмысловыя спецыялісты з нашага боку. Ганчар, у прынцыпе, так, вот, калі ён здымаў ахову, так і сказаў, што хлопцы, я здзіўлены, што з гэтага боку нехта ўмее прафесійна работаць. Типа, я ганаруся, што ўвогуле мы там з вами свае сучаснікі, свайчыннікі, як ён любіў гаварыць. Але ж тым не менш, вот у пэўны момант я прыходжу да яго, і ён гаворыць, вот, сядзіць як зомбі са шклянымі вачыма, як пад гіпнозам, типа, здымай ахову, гарантыя маёй бяспекі ёсць мая вядомасць. І ўсе мае спробы давесці, што ў гэтай краіне ўжо няма правілаў гульні, ён мяне не чуе. Вот ён як зомбі паўтарае, гарантія маёй безопасности – это моя известность. Все. Ну, я як бы так, некалькі спроб, некалькі попытак як бы патлумачыць, што это не трэба рабіць. Ну, гляжу, што чалавек як бы так, ну вот, не слухае, не чуе. Ну, ладно, здымаем ахову. Еду домой, з разуменнем, што я не зусім разумею, што адбываецца. На наступны дзень тэлефануе мне адзін са спонсараў Ганчара. Ён, дарэчы, хітры, ён спансіраваў і камуністаў, і ён усіх так, хітры такі, алігархам збіраўся быць. І запытваецца мне, кажа, ты калі быў апошні раз у адпуску? Я кажу, мусіць, гадоў 5 ужо не быў. Ён дастае заранне падрыхтаваны брыкет грошаў, дастаткова прыстойны. Кажа, бяры пару байцоў, едь. То бок, вот хто склаў гэтую схему? Я не стану гаварыць, што, напрыклад, я бачыў гэтага чалавека як бы свежа надрукаваныя візітоўкі, дзе ён быў указаны як дарадца мэра Масквы Лужкова. Я не бачу, што тут можа быць узаемасувязь, хаця яна і можа быць. А можа і не быць. Але ж чаму спонсор Ганчара от мяне выводзіць з гэтай гульні? Вот это меня заўсёды здзіўляла. Я колькі гадоў ужо над гэтым думаю, я вот не магу это злавіць вот эту думку. Але тым не менш мы як бы бярэм пару хлопцаў, едзем проста ў Крым. І ў Крыму мы знаходзімся роўна столькі,
Роўна столькі это самае недзе 10 дзён мы пабылі, вот атрымалася, што мне тады быў это Nissan Patrol, ён не вельмі хуткі, дизельны, 100-110 км на гадзіну, і мы вяртаемся назад з Сімферополя. Ну і стамляецца кіроўца, і мы, пераехаўшы мяжу, спыняемся пад Мікашевічамі. То самае. Тады яшчэ пейджеры былі. На пейджерах інфармацыя захоўвалася 10 дзён. Так вот, оказывается, менавіта вот у гэтую ноч, у гэты вечар ганчар і прапаў. А на пейджер ён мне скідываў 3 разы з 3 дублямі, каб мы таксама прыехалі ў гэтую лазню. То бок, разумеюць, вот нехта нас з гэтай гульні вывел руками вот это спонсора. Что это было, я не ведаю. Я дагэтуль не маю это адказу. То есть уратавалі вас такім чынам ці наадварот адвялі вас ад ганчара і яго пакінулі без... А тут два варыянты. Па-перш за ўсё, мяне уратавалі, да, а з другога боку, каб мы былі, это была б ужо зусім другая гульня. Тому што я вам адказваю то, што вот ганчара, асабістая ахова, вот ягоная была, яна была з вельмі добрых спецоў. І я сумняваюся, што вот тыя вот хлопцы, яны, конечно, добрыя былі рукапашнікі, але ж што там было б вот так вот усё ціха, як ім удалося зрабіць. То бок тут як заўсёды два варыянты. Чакайце, вы кажаце пра тое, што хлопцы былі добрыя рукапашнікі, такім чынам я сказаў пра хлопцаў з Собра. Собра, да. Такім чынам вы не выключаеце, што ўсё ж такі бралі ганчара хлопцы з Собра? Не выключаю. Я нічого не магу выключаць, таму што я не маю дастатковай інфармацыі. І ўсё ж такі вы не... Потым, даруй, я ад вот этих колах сярод афіцэраў чуў такую версію, што, маўляў, у этой лазні таксама мусіў быць Сівакоў. Я не ведаю, адкуль это, што это, што мелася быць, што пайшло не так, я не ведаю. Што разам з ганчаром мы б зараз шукалі Сівакова? Не ведаю, магчыма, там былі нейкія другія размовы. Тым не менш, вот, нягледзячы на ўсе вот гэтыя ваши факты выкладзеныя, вы не давяраеце асабліва менавіта вось гэтаму фільму на Deutsche Welle. Не давяраю. І фільму не давяраю, і часу з'яўлення, я так і разумею, што зараз это, в прынцыпе, просто скарыстоўваецца як сродак ціску, і ўсё, не больш таго. Яны не ставяць мэту давесці да нас праўду і вызваліць нас ад этой тираніі. Яны ставяць пытанне, як ім вырашыць іхнія пытанні. Ўсё ж такі, вы чыталі кнігу Алкаева. Там ёсць успаміны і нібыта версіі Алкаева на гэты конт. Вы чулі ад іншых людзей розныя версіі. Што вот з пачутага раней не супадае, што супадае з выкладзеным у гэтым фільме? Ці там выкладзены чыста, і так даўно вядомыя факты? Не супадае, перш за ўсё, як бы это самае, рытуальнае значэнне вот гэтага пісталета. Наколькі я ведаю это самае, скажем так, частка вот этих же байцоў, якія праходзілі тыя ж крапавікі, з якімі мы там буцкаліся на мітынгах, лупілі адзін аднаго, а яны потым, адслужыўшы, яны прыходзілі да нас спакойна. То бок ад гэтых же ж хлопцаў я чуў, напрыклад, у нас быў хлопец, якого старэйшы брат там быў камандзірам роты ў 32-14, а малодшы быў у нас, і што? То бок нас это абсолютно нормально задавальняла. І разумееце, як бы хлопцы з Собра, яны перыядычна у тым ліку, скажем так, тэрмінам хлопалі брыгады, якія займаліся зброяй на той час. Бандыцкія брыгады. Хлопалі... Забирали, да, накрывали этой бригады и забирали эту зброю. Ну и по моей информации сдавали яны не ўсё. Так что, ведаеце, у прынцыпе, калі сакральнасць рытуальнага этого пісталетика ставіць пад сумненне, то там зброя было, скажем так, якая не улічаная, якая з неадстрэленай балістыкай, было столькі, што... Не трэба было браць у Алкаева. Абсолютно. Это зноўку да пытання, ці паставілі вы, напрыклад, байцоў тэрміновай службы да выканання такіх задач. Мы сутыкаліся і ў Беларусі, як бы была структура, не ведаю, для каго яна работала, але ж сапраўды мяне дастаткова блізкі сябар на это самае. Ён даўно ўжо не служыць, але ж ён узначальваў вялікую міліцэйскую структуру, спецслужбу.
от неяк ён быў доўга марыў, што удасца зрабіць прыватнае сыскное бюро. Ну, і скарыстоўваючы свае сувязі, там спрабаваў увесь час як бы так падкінуць уладам, што дазвольце, не дазволілі. Але ж адна з задач, якую калісьці прыходзілася так пачуць ад людзей, людзі прыходзілі да нас, нармальныя звычайныя камерсанты, скардзіліся, што да іх прыходзяць тыя, хто мусіць зараз сядзець у турме і вымагаюць з іх грошы. Я не ведаю, чыя эта ініцыятыва была ў дзяржаве. Я нават не ўзгадаю зараз ні тых ні камерсантаў, ні тых, каго называлі, але ж мы з гэтым палкоўнікам спрабавалі як бы так, трошку як бы так сабраць інфармацыю. Ну, апроч таго, што рэальна нехта ў дзяржаве этым займаўся, это факт. І людзі асуджаныя, паводле закона яны сядзяць у турме, але раптам яны з'яўляюцца ў цябе дома? Абсолютно. Так вот такими, хіба не прасцей прыбраць Захаренко і потым уласна вот этого вот закапаць дзе-небудзь і сказаць, што ён у турме сам павесіўся, не? Нелагічна? Чаму вот это вот... Ну, можа быць, ўсё ж такі тут пытанне прафесіяналізму і даверу, што вот тут людзі, прафесіяналы, якіх вучаць гэтаму, ну, СОБР там, там ці іншыя якія-небудзь там спецназ, каб маглі злодзея, бандіта ці тэрарыста абясшкодзіць. Людзей этаму вучаць. Тут ёсць давер, што ў іх не пойдзе нешта не так, скажем так, падчас аперацыі, чым проста нейкія там, ну, скажем так, аматары, нават калі это бандюкі. Не, ну там же ж даруе то самае. Ты абшчак не недооцениваешь. Там таксама ёсць хорошие, класныя прафесіяналы, так што яны не здарма іх прабівалі пад сябе ўлады. Каб эта структура таксама падпарадковвалася ім. Яны ж не змагаліся з бандытызмам, яны просто пад сябе прабівалі. Але ў такім пытанні, ці варта шукаць логіку? Вот я б лепей даверыў гэтым, чым во гэтым, калі ёсць там как бы страх, да прыкладу, у кагосьці там ва ўладзе, перад чалавекам, перад сітуацыяй, перад вот гэтым вот крызісам, і гэты страх прымушае даць загад таму, каму ён можа даць загад сёння і зараз, а не шукаць некага там вот па іншых цёмных закутках. Магчыма, ну, часам мы это самае, надта сваёй логікай можам пабудаваць цяжкія як бы складаныя схемы, а аказваецца, што чалавек просто вырашыў прасцей, скажем так, недальнабачна, не разумеючы, што рана ці позна вот менавіта ад гэтых адбудзецца ўцечка. То бок я тут нічога не магу выключаць. Ну, як і уласна наконт, скажем так, Паўлічэнкі, я таксама, я не ведаю, я не магу на сённяшні момант сказаць. Вот тое, што чалавек гаворыць, праўда, неправда, можа быць, не можа быць. Але ж як разумны чалавек, я мушу дапускаць як бы некалькі розных варыянтаў. Ну вот, ведаючы гэтую сістэму гэтых людзей, вы дапускаеце тое, што яны выканаюць загад, які б ён не быў, вот так вот нацягнуўшы мех на галаву, пайсці, забраць, і прычым гэта не тое, што там, ладно, падчас можа быць перастрэлкі, там ці не перастрэлкі, але застрэліць, вядома, што бандыта. А тут вот чалавек у добрым цывільным строі выходзіць, якую, не ведаю, там, з дому ўраду ці яшчэ адкуль-небудзь, ты яго хапаеш, цянеш, садзіш у машыну, везеш на палігон і там недзе знішчаеш. Вот гэтыя людзі на такое пайшлі б, маючы загад. Сусветны досвед падраздзяленняў, які ім давалі вот, паўнамоцтвы самасуду, яны рана ці позна яны падлягалі ліквідацыі. Таму што это бультэр'еры, які адчуў кроў, ён ужо сам пачынаў судзіць. Ён ужо знаходзіў ягоны мозг апраўдання, чаму гэтага можна таксама валіць. Узгадайце таго ж Валеру Ігнатовіча. Баец Алмаза, які потым у РНЕ там это рыхтаваў іх для, скажем так, работы па, не скажу вынішчэння, але ж прынамсі па, скажем так, заганяць у патрэбныя рэчышча, у тым ліку і тых дэмакратаў усіх астатніх. Чым РНЕ, якая роля адводзілася? Калі ўзгадаеце, это было пры Ерэне, да? Ну. А Ерэн у свой час чым праславіўся? Яшчэ ў Казані будучы, ён это самае. Скажем, калі ў горадзе было багата вот этих маладзёжных бандыцкіх групіровак, ён праславіўся тым, што ён як бы так адну з групіровак прыблізіў да сябе,
маўляў, што это вот мае, да, вот іхнімі рукамі кончыў усіх, а потым і тых адправіў пад суд. Так вот, прыкладна такая ж роля адводзілася РНЕ тут у нас у Беларусі. Іхнімі рукамі збіраліся ў тым ліку і наколькі хлопцы-аператыўнікі казалі, пасля смерці Глеба Самойлага у яго дома знайшлі спіскі дэпутатаў вот этого, там, дзе Ганчар быў, это 13-й, да? 13-е скліканне. З нумарамі машын, з нумарамі зброі, калі ёсць зарэгістраваная, з нумарамі тэлефонамі, адрэсамі каханак, калі маюць. То бок з такой інфармацыяй, якая яўна не, скажем так, ты не нойдзеш абы-дзе. То бок адмыслова рыхтавалі для гэтага. Так вот, вяртаюся, прыклад Ігнатовіча, калі ён забіваў спачатку як бы так нейкіх, каго яму казалі, бандзюкоў, усё, то потым на нейкім этапе, разумееце, напрыклад, прыязджаючы да свайго сабрата былога алмазаўца ў гародню, а то это з намі сябраваў. От Валера прыязджае да яго, кажа, ты вот табе калі з мясцовых хто-небудзь дастаў, ты мне скажы, я яго... Ну і паказвае 6 пашпартоў розных беларускіх на розныя прозвішчы з ягоным фотаздымкам. То бок, разумееце, вот у чалавека звычайна ад такой вот уседазволенасці ў яго зносіць дах. Таму, ну, вот гэты шлях, ён ад пачатку быў тупіковы. Замест таго, каб шукаць кампраміс у сваёй дзяржаве са сваімі людзямі, ну, вот людзі пайшлі на такой варыянт. Такім чынам, от Сергей, ведаючы ўсю гэтую сістэму, ўсіх гэтых людзей, ну і карыстаючыся, можа быць, сваім шостым пачуццём, не вельмі давярае гэтаму фільму. Такім чынам, вот, няма веры, што чалавек сапраўды браў удзел у гэтых забойствах, нібыта па яго словах. Калі гэта не так, калі гэта атрымліваецца вот чалавек, для чаго гэта рабіць і каму гэта трэба? Можа, ён такі банальны, просто меркантыльны падыход, што чалавек, наколькі я ведаю, там просіць прытулку, шукае недзе там у заходняй краіны і хоча падаць сябе як такога палітычнага нейкага уцекача, які ад... Я не выключаю абсалютна гэты варыянт, таму што ведаю я сярод, скажем так, і крапавай браці, і тых, хто скарыстаўся проста момантам для таго, каб сказаць, што яны палітычныя. Больш таго, потым свае сем'і туды вывозіць і сесцёры, толькі з нагоды таго, што яны быццам бы палітычныя. Он зараз з хлопцамі з Амерыкі, як бы так, з дыяспорай троху ў кантакце, як яны гавораць, што тут шлындары багата, якіх гавораць, што яны палітычныя, а яны адчуваюцца, з ім пачынаеш гаварыць, разумею, што ён это... Я нават не ведаю, хто такі Кастусь Каліновскі, а ён расказвае, што ён палітычны і што ён пацярпеў ад рэжыму, разумееце? І Зянон Пазняк гэта такі вядомы архітэктар. Як варыянт, да. Так что это не можно выключать. По-другое, разумеется, як бы шукаючи отказа для себе, я не упэўнены, что, напрыклад, вот этой задачей вырашала конкретно беларуская служба. Разумееце, у прынцыпе, давайте реально глядзець, Лукашенко цікавіў Россию і расійскія спецслужбы як на перспектыву, як той чалавек, які, скажем так, стане адным з тых, хто аб'яднае новы Савецкі Саюз. Яны тады абсалютна жылі ў этой парадыгме. Таму яны абсалютна шчыра апякалі. Лукашенко тады меў, даруйце, інфармацыю і па лініі ГРУ, і па лініі СВР ледь не раней, чым сам Путін. Так что я абсолютно не выключаю, что вот этой ликвидации могли отбыться и, скажем так, силами вот усходнего суседа. А для чего, як бы, разумеете, Павлюченко? Павлюченко раскачали як такую бурбалку, что это вот страшный киллер, страшный злобный монстр. А насамрэч, глядзіце, ўсё просто. Вот, напрыклад, ідзе з'езд прадпрымальнікаў. Прыязджае чалавек ад ураду, і з ім прывозяць Дмітрия Валерьевича Павлюченко. Сажают так само ў прэзідыум, дзе ён натуральна сядзіць піць, таму што яму не цікава это ўсё, трэба, прывезлі, трэба адбыць нумар. Ну, в конце, калі з'езд завяршаецца, чалавек ад урада выходзіць и кажа: ну вот, дорогие предприниматели, мы надеемся, что мы поняли с вами друг друга. Ну, а если что, вы же не хотите познакомиться вот лично с Дмитрием Валерьевичем? Дмитрий Валерьевич, встаньте, пожалуйста.
То бок разумееце, то вот фактычна вот кімсьці раскачаная ў дзяржаве бурбалка для таго, каб мець страшылку, палохаць людзей. Вот это варыянт я таксама абсалютна не выключаю. Такім чынам, вот ўсё ж таки, калі лічыць, што гэты фільм быў падрыхтаваны адмыслова, не будзем там зараз меркаваць, хаця можам памеркаваць там па загадзе з захаду, па загадзе з усходу, для чаго? Каму што трэба дасягнуць з'яўленнем менавіта зараз гэтага фільма? Ну, зараз жорсткія ідуць перамовы, я так разумею, што Пуцін спрабуе даціснуць Лукашэнку, які раптам перахацеў будаваць Савецкі Саюз, таму што это будзе не на чале з ім, а на чале з другім, а яму не хочацца падпарадкоўвацца. І Пуціну зараз трэба сродак, як, скажам так, дэмаралізаваць, знерваваць чалавека, заставіць, прымусіць яго як бы рабіць памылкі. Я толькі для гэта разглядаю ўсё. Я так разумею, што это не апошняе. Артём Шрайбман заўважыў, можа быць, нават і слушна, што няўжо вы лічыце, што ў Крэмля такія доўгія рукі і такі вялікі ўплыў, што ён можа кантраляваць нейкія замежныя заходнія СМІ, тое ж самае Deutsche Welle, каб загадаць, які фільм зняць, калі яго паказаць? Слухайце, наконт Deutsche Welle, можна я зараз па досведу свежага ветру мы як бы звярталіся да ўсіх журналістаў, што хлопцы як бы будзем удзячныя, калі там інфармацыйная падтрымка. Да, інфармацыйная падтрымка, на што нам я не напрамую это чуў, але ж ад нашага сябра штабу свежага ветру, які выходзіў на сваіх знаёмых з Deutsche Welle, дзе яму сказалі, што мы не будзем рэкламаваць свежы ветер, таму што мы не хочам рэкламаваць Белы легіён. І потым мне патлумачылі, што той рускі калектыў, які там зараз сабраўся на Deutsche Welle, ён выконвае задачы толькі такія, якія цікавыя самой Расіі, а не аб'ектыўнасці германскага слухача. Такім чынам, Сергей Бульба не выключае, што рукі ўсё ж такі ў Крэмля доўгія, што яны дацягнуліся да Deutsche Welle і маюць магчымасць загадаць, які фільм на якую тэму здымаць і калі яго запускаць больш выгадна. Я дапускаю такі варыянт, да. Ну і раіце ўсё ж такі фільм прызнанне паглядзець, але не асабліва яму давяраць. Просто прыняць да ведама. Насамрэч там сапраўды нічога як бы так новага ад таго, што мы чулі. І месцы тыя ж самыя указаны. Я гляджу, народ ажывіўся, ўсё это давайте поедзем, давайте там. Ж ездзілі. У свой час і ў Гляніца ездзіў туды, і што? Я так разумею, што калі там нешта і было, то там уже даўно настолькі ўсё перахавана, што... Ну, а тым часам таямніца смерці і знікнення генерала Юрыя Захаренка, а таксама ганчара Красоўскага і Завадскага застаюцца нераскрытыя. Як сцвярджае следчы камітэт, гэта справа да гэтага часу яшчэ не закрытая, не адпраўленая в архіў, следства вядзецца. Ну, да чаго яно прывядзе, час пакажа. Дзякуй вялікі. Сергей Бульба, Дмітрий Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё, Е-прамовы.